Салют, сябры! Паглядзіце, мяне не бачна? Тады добра. О, ідзе нехта. Хаваемся, і рыхтуемся да аперацыі. Добрый вечер усім! А у мяне новая прическа. Заўважылі? Яна мне вельмі пасуе, правда? Ой! Ой! Ай! Ой! Ай! Мама! Ой! Ай! Ай! Моя прическа! Мой бантик! Ой! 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 Добрый! Ой! Что такое? Добрый вечер, Яночка. Привитание, детки. Привітанне, Феечка! Скажите, гэта вы начаровали? Что начаровала? Я тебя не разумею. Ну, каб шарики сами по себе по покою лятали, я ад іх спрабавала адхіліцца, але яны ўсё роўна мою прическу сапсавалі. Яночка, что ты? Я в такие гульни не гуляю. Зараз мы поправим прическу. Вот так. Блин! Яночка, там нехто сядзіць. І гэты нехта нам шарыкавы абстрэл робіць. Ой! Зараз даведаемся. Осторожно, Феечка. Я... Ой, вы не хочете, каб я падыходзіла? Я не буду. Только, калі ласка, давайте поговорим. Згодныя? Зразумела. А можете показаться и растлумачыць, хто вы и что вам ад нас трэба? Книжок хочу, и от мага болей. Книжек? Вы что, так любите читать? Я люблю крепости книжные будовать. И не отстану от вас, покуль усе книжки с колыканки моими не станут. Але кніжкі не для гэтага прызначаны. З іх не вежы будаваць. Іх чытаць трэба. Фи, книжки с паперы, минулый век, век интернета и электроники. А книжки с паперы только для будования крепостей и подыходят. Глупствы говорите. І я згодная з Яночкай. Кнігі гэта скарб ведаў. Ха! Вось і нясіце сюды гэты скарб. Даю вам некалькі хвілін. А калі не прынясем? Так. Буду вас обстреливать и не дам вести колыханку. Ты что ж такое? Гэты нехто з'явіўся, мяне напужаў, прическу сапсаваў, да яшчэ і кніжкі нашы патрабуе. Раскамандаваўся. Нявыхаваны, зусім на нашага топу не падобны. Топу? А я ніяк зразумець не магла. Каго мне голас гэтага хулігана нагадвае? Думаеце, топавы жарты? Упэўнена, не ведаю, што на нашага мядзведзіка сёння найшло, але прыйдзецца заняцца яго выхаваннем. Ой, а як? Без дапамогі чарадзейнай палачкі тут не абысціся. Прыйдзецца крыху пачараваць. Ну, и где вы там с вашими книжками? Час хутка скончится, а я чакать не буду. Ой, а где поделись мои книжки? Феечка, ваши чары? Ды не, я не паспела яшчэ чароўныя словы сказаць, як кніжкі зніклі. Як зніклі? Чаму зніклі? Бо пакрыўдзіліся. На кого? На цябе, Топа, на цябе. Ой, а вы зразумелі, што гэта я? Даўно зразумелі. Бо як бы ты не мяняў свой голас, яго немагчыма не пазнаць. Але чаму кніжкі ад мяне збеглі? Я ж з імі гуляў. Крэпасць яшчэ вышэйшую пабудаваць хацеў. А яны хацелі быць тваімі сябрамі, а не сценамі крэпасці. Зразумей, Топа, у кожнай кнігі душа чулая і ранімая. А ты такога пра іх нагаварыў. І што зараз рабіць? Нічога, будзеш жыць без кніжак. Ну, сам жа сказаў, што яны минулы век. А крэпасці са снега будаваць пачнеш, у цябе атрымаецца. Не хочу я жыць без кніжак. Я не змагу. Гэта я пажартаваў, калі гаварыў усялякія глупствы. У ролю ўвайшоў. Прабачце, а? Мы прабачаем.
А ось кніжки. Ну як мне їх вернуть? Яночка, феечка, ну допоможите. На жаль, я не магу. Гэта ж не я знікнення кніжак начаравала. Гэта было іх самастойнае рашэнне. Ой, Топачка, я могу тебе свою книжку казок дать почитать. Ці нават подару тебе яе. Хочеш? Дякуй, Яночка. Я б табе таксама якую-небудзь са сваіх кніжак падараваў. У мяне столькі цікавых ёсць. Было. Ай. І як мне зараз жыць, калі я сяброў сваіх так пакрыўдзіў? Топачка, і я табе адну кніжку падару. Цікавую і павучальную. Дякуй, феечка. Як вярнуць сябру? Якраз для мяне. Пачытаем. Калі ты хочаш вярнуць сяброў, дык самае галоўнае – прасі прабачэння шчыра і ад усяго сэрца. Гэта правільная парада. А думаеце, атрымаецца? А ты паспрабуй, дазнаемся. Ну, добра. Кніжачкі, я пакутаю, што вас пакрыўдзіў. Прабачце, мне так дрэнна без вас. Вяртайцеся, калі ласка. Ура! Атрымалася! Кніжачкі, ой, больш ніколі не буду крыўдзіць вас, даражэнькія, бо вы мае надзейныя сябры. І мы твае сябры, Топа. А я ваш сябр. І ўсе гледачы калыханкі нашы сябры. А мы іх. І ўсім сябрам належыць паглядзець Мультфільм! Глядзім разам. Ну а зараз Лапкі, тварыкі мыем, Зубки чистим бацькоў цалуем і кажам, як мы іх любім. и у ложечки бяжим. малайцы, добрай ночы, сябры, і казачных сноў.